Прывітанне, мае шаноўныя сябры, вітаю вас у новай частцы Construction Simulator. Сёння мы пачнем, дакладней працягнем наш шлях да 25 мільёнаў, якія мы заробім у гэтым мястэчку, каб атрымаць велізарнае дасягненне. Пакуль што, як заўсёды, ставце падабайку, падпісвайцеся на канал, а мы пачынаем. Што бы я сёння хацеў бы зрабіць разам з вами? Гэта парк. Даўно не было, даволі багата плацяць, бачыце, 400 000, ды і 7 этапаў працы. Таму мы адразу акцэптуем наш новы кантракт і едзем на гэтае месца, каб з усімі дамовіцца. Памятаеце, мы тут з вами ўжо былі. Мы будавалі вось гэтую паркоўку, у нас тут заставалася яшчэ месца для парку. Мы гэта абмяркоўвалі. Гэта было, дарэчы, тыдні 3 таму, мне падаецца. Вось, і вось надышоў час, калі гораду патрабуецца будаванне парку. Мы тут, мы на месцы. Давай. Nice to see you again. The castle was built many centuries ago on a natural plateau with green spaces, which means that we should use the structures that have grown here. Here it's not about cultivating all new plants, but about making the overgrown gardens accessible again, as they were in the past. On the other hand, a few new plants and shrubs wouldn't hurt, and we also have to move some trees due to the construction plans. Ultimately, I can envision a beautiful castle lake with sculptures to preserve the Baroque spirit of the former grounds. Ну што, нам трэба зараз, я так разумею, усё гэта выгрузіць. То бок узяць наш ман адразу з прычэпам краном. Памятаеце, у мяне такі ёсць. Вось, і гэтыя статы пакласці яму у кузаў. Добра, няма чаго цягнуць кота за адно месца. Чакайце, вось сюды пераносімся. Вось я пра гэта казаў. Так, ці мы далёка знаходзімся? На мой погляд, так, далёка, 1500 метраў, таму проста тэлепартанемся. Так, а вось і мы, ну, як кажуць заўсёды, я кажу заўсёды ў такіх выпадках, няма чаго чакаць, включаем музыку і рушым уперад.
Так, ну мы ўсё прывезлі, але ведаеце, ну, мяне троху хвалюе, што мы прывезлі гэтыя статуі, якія, дарэчы, называліся па нашай задачы археалагічныя знаходкі. Мы іх прывезлі чамусьці на сметнік. Вось выставілі тут. Якой халеры? Навошта? Гэта, канешне, мы выканалі задачу, гэта так, гэта прыемна, канешне. Але, ну, такі асадак застаўся. Нам зараз трэба будзе на бульдозеры папрацаваць. Вось, каб усё там верхнюю гэту частку глебы знесці. Таму сядаем на бульдозер, вось ён стаіць. Тэлепартуемся на наше месца працы. Так, добра. І пад бадзёрую музыку мы ўсё гэта пачынаем. Так, ну вось і ўсё. Мы так хуценька зрабілі, слухайце. Вельмі цікава. Чым большая плошча, на якой нам трэба працаваць, тым менш трэба выконваць. Ну, то бок пракопваць ці выраўноўваць, як вось зараз. Дзіўна. Так, трэба прыбрацца нам адсюль і... Хопа, усё чыстенька. Так, што наступны, які наступны этап? Не зразумеў, што значыцца пра вялікія дрэвы ідзе мова. Давайте мы зараз паглядзім вось тут. Зразумела, то бок нам трэба зараз будзе пасадзіць дрэвы, якія недзе тут ёсць. Два я бачу. Два дрэва я бачу. Два ўжо тут. Ну, давайте так, па-першае, тут ці ёсць пляцоўка для крану. Бачу, для грузу ёсць. А пляцоўка для крану не бачу. Нам трэба ў такім выпадку будзе прывесці сюды наш жоўты кран, які на колах, і паставіць дзе-небудзь на каля ці на самой пляцоўцы працоўнай, таму гэтае мы вяртаем адразу на склад. Так, добра. І трэба знайсці наш кран жоўценькі, вось ён. На ім мы адразу скокнем на наше месца будовы. Так, вось ён. Вось, і зараз галоўнае пытанне, дзе яго паставіць, бо мне падаецца, калі тэхніка ў нас тэлепартуецца менавіта вось сюды, а гэта ў нас працоўная пляцоўка, то лепш за ўсё будзе паставіць кран недзе з гэтага боку.
перанеслі гэтыя дрэвы. Зараз трошачкі незразумелае пытанне. Нам трэба гэта выраўноўваць, я не разумею. Прыберем наш кран, каб ён нам не перашкаджаў. О, аж нам патрэбен дозер, зноўку яго скакаць трэба. Давайте сюды. Хуценька трэба будзе пад'ехаць гэта ўсё і зараўняць. Так, добра. Лічу, што вы не сумавалі, таму што гэта было надта хутка. Зараз прабірамся. Так, нас просяць нешта там выкапаць. Ага, там будзе ўжо фонтан, плітка ці нешта падобнае. Давайте ўсё ж такі будзем пераносіцца. Ну і сядзем у наш цудоўны вялікі экскаватар, які вон там стаіць. Вон ягоная страва. Все даволі хуценька адбудзецца, я ўпэўнены, таму што такая веліч справляецца з такімі задачамі вельмі хутка. Нарэшце. Не ведаю, чаму апошнім часам стамляюся неяк я на экскаватары працаваць даволі цяжка. Ну, тым не менш, так. Звальняем гэтую пляцоўку. Бачыце, палову толькі на ад нас патрабавалася пракапаць, каб яна пайшла ў залік. Я не супраць. Лепш так. Ну, і ось і ўсё. Шух, пайшла ўніз, выдатна. Яшчэ трэба будзе траншею гэтую пракапаць. Добра, адразу гэта і пачынаем рабіць, нават я б сказаў, не перарываемся.
Хопля, як кажуць, і гатова. Усё. Паколькі мы не займаем гэтае месца, то ад нас патрабуецца ў наступным толькі прывесці, правда, кран у нас ёсць. Застаецца нам толькі, па-першае, павярнуцца. Складаемся і павяртаемся на нашым экскаватары, на наше месца, якое зветься складам. Так, мы хапаем, дарэчы, нам трэба зараз схапіць будзе вось гэты цягач і прывезці матэрыялы усе, якія ад нас патрабуюцца. Для гэтага мы перанесемся на краму. Так, мы падведзем акуратна жоўтую гэтую зону і пачнем нашу загрузку. Карацей, мне падаецца, калі вы глядзіце Construction Simulator пастаянна, то вы ўжо бачылі мільён разоў, таму я лічу, што не трэба нешта тлумачыць. Паехали. Завершили мы распаковку. Повертаем кран у сыходное положение. Так. І я мяркую, нам треба вертацца за бульдозером. Халера тебе веры. Так. Ну, я спадзяюся, гэта не будзе нікому перашкаджаць. Мы будем его выкарыстоўваць замест вось гэтай пляцоўкі, у якой я не бачу пакуль што ніякай карысці. Ну, паляцелі, няма чаго тут разважаць. Трэба ехаць на бульдозеры нашым. На месцы, поехали уперед. Готово. Не могу сказать, что я вельмі добра зрабіў гэтую справу, але як зрабіў, так зрабіў. Галоўнае, што яе прынялі, правда ж? Правда. Так, нейкія сеткі транспартныя. Я пазбаўляцца пакуль што не буду дозера. Нешта мне не падабаецца, што мы ўжо трэці раз сюды. Трэба будзе тут збегаць. Трэці раз уже сюды вяртаемся на бульдозеры. Так. Мне падаецца, гэта мы прывезлі ж, правда? Таму нам трэба толькі заскочыць у... Так, вось яны стаяць два паконачкі гэтыя. То бок, скочым у наш кран цудоўны
и переносим в эти два пакунки. Так, выдатно. Выдатно, мы все это принесли. Путенько, тому. Выберем зараз наш кран. Да ты что, сделаешься, ты что? В этом мы просто привезли что? Гравий? Ну, хіба что гравий. Звичайно, мы это возили, коли что, нашим величезним траком. Ну, добре, далее мы протягиваем працу на нашем крані, тому що у нас 4 пакунки, які треба зараз розкласти. Так, выдатно. Знову ми хутенько все зробили, тому ми просто зараз прибираємо наш кран у бок і йдемо розпаковуватися. Так, що у нас тут? Хоба, заливать бетон. Добре. Ну, для этого у меня есть цудовная прилада. Зараз мы ее и возьмем. Где наш бусел? Все. Так, телепортуемся. Сюда. Все, мы на место хутенько раскладаемся и хутенько все в эту справу заливаем. Склалися, вышли покуль что. Треба распаковаться. Что мы отрываем с этих пакуночков? Это парапет. Парапет, видатно. Так. Боже, яке кончене. Повертаємося у наш бетоновоз. Щось мені підказує, що він нам більше не спотребиться. Ось, а нам зараз треба привезти буде гравій. Тому ми вертаємося на базу нашу. Так. Вяжи грузовик. Круті, а далі, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, ми летимо одразу на завод, загружаємося, розмірковуємо гэты гравій, які привеземо. Так що побігли.
А ми собі нічого не покинемо, ми все заставимо тут. Усьо покинем, усьо я кажу. Ні, не треба. Дякую Богу, все. Так, поехали отсюда. И опа! Дорожка готова. А ну поглядим, боже, кольки тут навіть завезли. Ну, гэта ты помыл, все привезли. Ну, выглядае цудоўна, мне падаецца. А адзінае, што ад мяне патрабуецца яшчэ нешта выкапаць, і пры гэтым пры ўсім на 5 і на 22% ўжо выкапана. Вельмі цікава. Слухайце, ўсё складаецца пакуль што даволі добра. Нема ніякіх хібаў, апроч таго, што нам экскаватар трэба было 5 разоў туды-сюды возіць. Давайте мы пакуль што і гэты пакінем тут на всяляк выпадак. Бо зараз нам трэба вяртацца ў экскаватар, нам трэба брацца за яго. А дарэчы, а можа нам узяць вось проста вось гэты? А давайте. Мы, калі што, на ім ужо вельмі даўно не працавалі. Гэта наш першы, так бы мовіць, экскаватар. Але па факце, вы ж ведаеце, гэта проста трактор. Просты трактор для пабытовых нейкіх патрэбаў, але прикольна. Карацей, что я тут размаўляю з вами? Давай лепш музыку послухаем по доброй працы. Ну вось і ўсё. Хуценька даволі, мне падаецца, гэта было прыемней, правда, назіраць за гэтым у параўнанні за вялікім экскаватарам. Маленечкі, такі дробненькі, а зато які эфектыўны. Так, паставім побач з нашым вялікім цудоўным грузавіком. Ад нас патрабуюць зараз паставіць дрэвы на месца, таму мы проста зараз скочым у наш кран і саджаем нашыя дрэвы. Так, выдатна, давай зараз яшчэ працягнем сюды. Готово. Так, я не упэўнены, што трэба зараз прыбіраць будзе наш кран. Я упэўнены толькі ў тым, што яго сапраўды трэба будзе прыбраць напрыканцы нашай работы. Таму давайте мы яго проста ў бок пакуль што. Выдатна. Пайшлі распакоўваць. Цікава, гэта што, гэта газон? Траўнік, так званы.
Ага, усю тэхніку трэба прыбраць. Ты ж глядзі на гэта, ага. Ну давай. Так, а на гэтым, каб нічога не прапусціць, мы проста ад'едзем. Вот сюды, так. Троху незразумела, навошта трэба было ўвогуле вывозіць сваю тэхніку адсюль, але... Мы тыпу завершылі. Мы тыпу ўжо завершылі. Зараз давайте паглядзім на вынікі, які мы атрымалі. I was never a big fan of these over-romanticized ideas of the Middle Ages. But here, you can really picture high society strolling around. It's worth traveling to the castle for these grounds alone. In addition, it would be possible to hold more events, such as classical concerts, in the open air. It's truly a park for all the senses. Вау, ну калі так, то безумоўна мы зрабілі вялікую добрую працу. Готово. Готово. Шчыра казаць, я не мяркую, што гэта шэдэвр нейкі. Але гэта ўсё ж такі парк. Ведаеце, чаго мне бракуе? Мне бракуе хмызоў з кветкамі. То бок, каб гэта былі не проста дрэвы вялікія, а вось такія, ну, прыкладна вось у 2-3 разы большыя за гэтыя. О, вось такого памеру, во. Трохі больш павысаджваць так, і было б вельмі цудоўна. Тое, што ў іх фонтан з'явіўся, ну добра, а слухайце, а неблага выглядае, вы паглядзіце толькі на гэтую ваду. Ці гэта абнова нейкая была, ці што, але мне падавалася раней. Яно выглядала горш, паглядзіце. Слухайце, штосьці ў гэтай гульні змянілася, пакуль мы тут працуем над гэтымі будаўнічымі праектамі. Ну, я мяркую, што на гэтым мы можам скончыць. Дзякую вам вялікі за прагляд. Спадзяюся, парк вам сапраўды спадабаўся, бо ў ім можна граць і канцэрты, і проста шпацыраваць, і проста насалоджвацца прыродай. Чуеце, як паюць птушкі. Сёння ў нас зіма, дарэчы, такога не паслухаць, апроч тутай. Добра, як і заўсёды, падтрымляйце вольных беларусаў, падтрымляйце Украіну. Мы з вами хутка пабачымся ў наступных відэа, і не забывайцеся ставіць падабайкі і падпісвацца на гэты канал. Усім добрага вечара, добрага дня, ці што там у вас. Да пабачэння.